Доброго ранку. Усім салют. Рада вітати вас у нашому добранку. Будь здоровий, Лесик. Дякую. Але я не чхаю. Лесик, будь здоровий. Ти захворів? Як гэта не чхаєш? А що робиш? Да я... Коли ти не чуєш, що чхаєш, ти сапраўды захворів, причому вельми серйозно. Ты не захворел, я кажу. Я проводжу навуковий експеримент. Що гэта за експеримент такі? Нос собі казичиш і стрімлюєш чих? Ці ти просто придумав некий експеримент, а на самой справі захворів. І не хочеш сидіти вдома і приймати ліки. Ну, Лесик, ти хитрун. Але Аліса про все здогадалася, так що рихтуйся заставатися на канапі і пить горкі ліки. А я тобі фоточки з прогулки досилати буду, каб ти не засумовал. Да не захворел, я кажу. Вы ж мне слова не даете сказать. Гэта у мяне такі навуковы эксперимент. Я просто з самай раніцы прачытаў, што немагчыма чхнуць і не заплюшчыць вочы. Вось я правяраю гэты факт. Факт сапраўды цікавы. Праверыў? Праверыў. Абсалютна дакладна. Чхнуць з расплюшчанымі вачыма немагчыма. Ой, толькі давайте зараз не будем гэта правяраць, а то бацькі спужаюцца, вырашаць, што іх дзеткі захварэлі. Ты, Лесик, з самай раніцы яшчэ паспеў пачытаць? Так, паспеў. Пакуль зубы чысціў і пакуль зарадку рабіў. Ну ты даеш, чытака. Такое вычту, што нас напужаў. Не толькі такое. Я шмат чаго вычытаў. Мноства цікавых навуковых фактаў. Такія, якія ты раней не чуў? Якраз такія. Просто сапраўдны навуковы скарб мне трапіўся. А з намі і з гледачамі не жадаеш падзяліцца сваім скарбам? А можа не трэба, калі там адні эксперыменты, можа не будзем іх праводзіць. А то я чхаць, кашляць і яшчэ нешта падобнае рабіць не хачу. Добра, я выберу самыя бяспечныя. І ўсё роўна атрымаецца ў нас сёння навуковая раніца. Не, я не згодная тут вучыцца, потым на заняткі ісці вучыцца, нашы гледачы спамяцца. А мы попросим Лесика рассказать нам только цікавые и смешные факты. Лесик, ёсць у тебя такие? Знайду. Ну тады добра, а калі мы яшчэ будзем рабіць перапыначкі на мульчики, ой. Да гэта самы правільны навуковы падыход. Павучыліся, зрабілі перапынак. І так увесь час. Ой, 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 ой. Што з табой? Я ўжо стамілася. Ой, як стамілася. Мне просто неабходны перапынак, і упэўнена гледачы са мной наконт перапынка згодныя. Да ты, Кася, и хитруха. А яшчэ Лесика хитруном называла. На мультик намекаешь? Ну так, у нас ужо адбыўся эксперымент. Самы час паглядзець мультфільм. А потым, сябры, вас чакае шмат цікавых фактаў, так што не адыходзьце далёка ад тэлевізараў. Я ўключаю мультфільм, глядзім. Ледь дачакаўся, каб мультик скончыўся. Цікавыя факты з вушэй лезуць. Шчыра кажучы, і я чакала. Што ты нам, Лесик, прапануеш? Прапаную нашу любимую гульню «Веру, не веру». А, ты не просто свои факты будешь рассказывать. А нам з гледачамі загадваць? Ну так, а вы будете отказывать, верите мне ці не. Ай, ну давай, пачынай ужо. Пачынаю з самага простага. Ці верыце вы, што сляды чалавека на Луне ніколі не знікнуць? А што, чалавек ужо быў на Луне? Калі? І ён там наслядзіў? А можа, гэта быў не чалавек, а ты, даўгавухі Лесічак, а? Кася, на жаль, гэта быў не я, а сапраўдныя астранаўты. Яны высадзіліся на паверхню Луны і, вядома, пакінулі там сляды. Звычайныя сляды? І яны ніколі не знікнуць. Гэтага не можа быць. На першы погляд не. Але Лесик спытаўся. Значыць, адказ непросты. Вы таксама лічыце, сябры? Ну, адказвайце ўжо. Аліса думае, што ў цябе пытанне з падвохам. Таму мы з гледачамі адкажам верым. І правільна робіце. Сляды чалавека застануцца на Луне амаль назаўсёды, таму што там няма ветру, каб іх здзьмуць. Здорово, і дажджу няма, каб сляды змыць, так? Так, А чаму ты сказаў амаль назаўсёды? таму што на Луне існуе касмічны пыл, і праз мільёны гадоў гэтыя сляды могуць знікнуць пад слоем касмічнага пылу. Але могуць і не знікнуць. Таму можна лічыць, што лунныя сляды застануцца на паверхні спадарожніка Зямлі назаўсёды. Цікавы факт. І прыемна, што мы з гледачамі
угадали правильный отказ. Ну, лік 1-0 на нашу користь, Лесічок. Гуляємо далі. Про гульню на лік ми не домовлялися. Ні? Ну, добре. Тоді просто давай наступне питання, а ми ведаємо, хто виграє. И правда, Лесик, давай гулять далей. Вельми цікаво, що ти нам подрихтовал. Добре, слухайте уважливо і відказуйте. Вірите ви чи ні, що жабки ніколи не п'ють воду? Ніколи? Ну, насмішив. А що я не п'ють? Гарбатку з цитриною, газіровку. А нічого не п'ють, тільки ядуть. А воду і інші вадкості у рот не беруть. Я не верю, такого не може бути. Ось і я кажу, бить такого не може. Це ти, Лесик, придумав. А ось і не придумав. Даремно не вірите. Жабки сапраўды ніколи не п'ють. Усю воду, яка їм потрібна, яны атрымліваюць праз скуру. Калі ідзе дощ, наприклад, ці калі яны ныраюць і плаваюць. Ой, дзяўчынкі і хлопчыкі, а вы такое ведалі? Вось гэта Лесик адкапаў фактик. Сапраўды, я про такую здольнасць жабак не ведала. Жабкі ўвогуле вельмі цікавыя істоты. Некаторыя з іх умеюць, не паверыце, пералятаць з дрэва на дрэва, як вавёркі. Некаторыя спяваюць і нават лаюць. А здольнасці жабак дыхаць пад вадой пазайздросцілі б усе ныральшчыкі ў свеце. Ну ты, Лесик, нас і здзівіў. Сапраўды, будзе што расказаць сябрам у школах і садках. Кася, ты так зацікавілася, што забылася патрабаваць перапын. Ой, і сапраўды, ой, я зусім забылася. Дык мы працягваем гуляць. Кася, ты як хочаш? Лесіка слухаць, безумоўна цікава, але сапраўды самы час крыху адпачыць і паглядзець вясёлы мультфільм. Давайте, я уключаю. Ну што, працягваем гуляць? Ёсць у цябе яшчэ пытанні, Лесік? Ёсць, вядома, і вельмі цікавае. Тады давай ужо задавай, не цягні. Пытанне будзе зусім нескладанае. Ці верыце вы, што чалавек, якому усміхаюцца, абавязкова усміхнецца ў адказ? Проста не зможа ўтрымацца. Я ў гэта веру і правярала на сваёй практыцы. Гэта правіла дакладна працуе. Сапраўды вельмі простае пытанне. Мы заўсёды нашым гледачам так і кажам: усміхніцеся, і вам у адказ падорыць шчырую усмешку. Малайцы, правільна здагадаліся. Але ў гэтай перадачы усмешак ёсць сапраўдная навуковая выснова. Навуковая? Так, навуковая. Калі людзі усміхаюцца ў адказ адзін аднаму, гэта называецца эмацыйная эмпатыя. О, Лесік, вось гэта ўжо вельмі складана. Прасцей кажучы, Кася, гэта суперажыванне. Калі мы усміхаемся, дзелімся сваім добрым настроем. Гэта такая цікавая псіхалагічная асаблівасць. Лесік, а давай мы з нашымі гледачамі зараз наладзім гэтую эмацыянальную эмпатыю. Маеш на ўвазе усміхнемся? Ну так. Вось бачыце, працуе. Гледачы усміхаюцца ў адказ. А каб замацаваць добры настрой, давайте паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. Лесік, уключай. Уключаю. Сябры, згадзіцеся, цікавы і карысны добраранак у нас сёння атрымаўся. А зараз час праверыць свае заплечнікі. Паправіць прычоскі. І пайсці ў дзіцячыя сады ці ў школы. А я нагадаю, што мы сустракаемся з панядзелка па пятніцу. Роўна ў 7 гадзін раніцы. На тэлеканале «Беларусь-3». Да сустрэчы зранку У нашым добраранку!